Выстава цалкам кніжная. Пагартаўшы старонкай экспанатаў, можна даведацца больш пра зробленае адной з самых адукаваных жанчын свайго часу на беларускіх землях. Юбілейнае выданне, навуковыя даследаванні і факсіміле, своеасаблівыя старонкі жыцця Ефрасіні Полацкай. А пачынаецца экспазіцыя з раздзелу, які асвятляе культуру і гісторыю зямель, дзе яна нарадзілася. Гэта старажытнае полацкае княства. Дэманструецца шэраг выданняў гісторыкаў і археолагаў, прысвечаных старажытнай полачыне. Сярод іх і адзін з найбольш старадаўніх асобнікаў на нашай выставе. Гэта выданне 1896 года Даніловіча, якое распавядае аб жыцці і дзейнасці насельніцтва полацкага княства ў 12 стагоддзі. Сярод іншых рэчаў выданні прысвечаныя крыжу патронкі Беларусі, створанаму Лазарам Богшам. А ў жыцці блажэннай Ефрасіні упершыню апублікавалі тэкст рукапісу. Яго таксама паказваюць наведвальнікам. Выданне падрыхтавалі па ініцыятыве і з удзелам галоўнай бібліятэкі краіны. У выданні ўпершыню змешчаны спіс жыцця Ефрасіні 16 стагоддзя з фондаў расійскай нацыянальнай бібліятэкі ў Санкт-Петербурзе. Нацыянальная бібліятэка Беларусі запрасіла дазвол і электронную копію спіса. Шэдэўр узноўлены нават з захаваннем цалкам і перакладзены на 3 мовы, у тым ліку на сучасную беларускую. Яшчэ ў Алмазе ведаў праводзяцца тэматычныя акцыі. Зусім нядаўна сталічныя школьнікі пазнаёміліся з засветніцкай дзейнасцю прападобнай і паглядзелі факсімільныя выданні першых рукапісных евангелляў на беларускіх землях. У планах працягнуць гэтыя сустрэчы.